Якую непублічную гульню вядзе Лукашенка, вінаватых у якой бядзе ён нібыта пасадзіў у турму, а таксама што вядома пра ўнука Ірыны Абельскай і страшную начную трагедыю. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка пагражае ўсім на свеце і хваліцца загадкавымі арыштамі. Сёння ён на верталёце прыляцеў на Магілёўшчыну, дзе наведаў прадпрыемства з назвай «Расвет» у Кіраўскім раёне. Туды прыгналі і кіраўнікоў іншых аграпрадпрыемстваў, якім Лукашенка расказаў, як трэба жыць і працаваць. Як толькі ён вылез з верталёта, так адразу і раздаў чыноўнікам. Короче, дела идут здесь неплохо. В соседних хозяйствах я бы не сказал. А что касается вот между Червенем и Березино, я всегда за эти районы переживаю, Минской области, но это катастрофа. А что ты махаешь? Это уже твои. И поля не обработаны. Вот что меня удручает. Затым жа ён заняўся бульбай, зладзіўшы цэлы спектакль з пагрозамі, гучнымі заявамі і нечаканымі інсайдамі. Напрыклад, ён заявіў, што ва ўсіх праблемах з бульбай вінаватыя нейкія невядомыя асобы, якіх сам Лукашенко нібыта ўжо даўно пасадзіў. Не знаю, как вы видите сейчас, мы не ошиблись, что картошку посеяли? Нет. Семена предлагали продать весной. Вы что, с ума сошли? Ну, потерпим уже, если там, оказывается, там дело не в картофеле было, а в чьих-то головах, которые сегодня в тюрьме сидят. Але ж хто гэтыя загадкавыя людзі, калі яны трапілі ў турмы і ў чым іх вінавацяць, невядома. Што дзіўна, бо шанец папіарыцца на такой тэме Лукашенка і яго сілавікі дакладна б не прапусцілі. Плюс гэта была б магчымасць перакласці адказнасць за бульбяны крызіс з дзяржавы на канкрэтных персанажаў. Але ж чамусьці ніхто нічога нікому не сказаў, і гэта наводзіць на думкі, што Лукашенка мог гэты факт проста выдумаць. Але ж далей весялей, бо прагучалі пагрозы і крамам, і былому Макдональдсу, які цяпер называецца Макбай. Там цяпер мусіць быць усё выключна беларускае. Эйсман, чтобы в Макбае с 1 октября не было ни одного импортного куска картошки. Уже в конце августа нет. И котлет тоже. Американцы сбежали. Да? Я говорю, ну Господь с вами. Вы же Макдональдс этот не унесете? Нет. 27 точек. Не унесете? Ну и езжайте. Сегодня мне говорят очереди или нет? Конечно. Без крынжу таксама не абышлося, бо ў нейкі момант Лукашенка вырашыў прымусова пакарміць чыноўнікаў морквай. На, пробуй. Шулейка дают, смотрят. Хорошо. Ціхія гульні Лукашэнкі і лёс Віктара Бабарыкі ды Марыі Калеснікавай. Польскае выданне «Жэч Паспаліта» паведаміла, што Лукашенка вядзе кулуарныя перамовы са Злучанымі Штатамі аб вызваленні новых палітвязняў. Наўзамен ён разлічвае на змягчэнне альбо нават поўнае зняццё санкцый. Адразу 3 незалежныя крыніцы выдання пацвердзілі, што гаворка ідзе пра вызваленне адразу вялікай колькасці людзей. Праўда, тут у Лукашэнкі таксама ёсць адна ўмова. Адразу пасля вызвалення былых палітзняволеных мусяць вывесці з Беларусі ў Еўропу. Мінск разлічвае, што такі крок прывядзе да змягчэння санкцый, асабліва тых, што ўдарылі па Белаве і Беларусь-Калію. Бо Лукашенка хоць і падкрэслівае, што Беларусь даўно навучылася жыць ва ўмовах абмежаванняў, на справе ж вельмі пакутуе ад санкцый, бо іх дзеянне працягваецца і прыносіць каласальныя страты. Але ж пакуль няма канкрэтыкі, як і калі гэтае вызваленне можа адбыцца. Таксама застаецца пытанне, хто канкрэтна выйдзе на волю і ці адпусціць Лукашенка сваіх галоўных закладнікаў кшталту Бабарыкі і Калеснікавай, ці пратрымае іх у якасці козыраў для чарговага гандлю. Маці Мікалая Лукашэнкі стала бабуляй. Праўда, сам Мікалай у гэтай гісторыі не малады бацька, а дзядзька. У сваім апошнім інтэрв'ю на БТ дырэктарка рэспубліканскага клінічнага медцэнтра пры ўпраўленні спраў Лукашэнкі Ірына Абельская прагаварылася, што мае ўнука. Чыё гэта дзіця яна ўдакладняць не стала, але выглядае, што гаворка ідзе ўсё ж не пра Мікалая, а пра яе старэйшага сына Дзмітрыя. Ён таксама медык і працуе афтальмолагам пад кіраўніцтвам сваёй маці ў той жа лечкамісіі. Яго спадарожніца, пластычны хірург,
Дина Эльдиев и Фейсал. Сёлета ў студзені на фінальным канцэрце так званага марафону адзінства Ябельская і яе старэйшы сын са сваёй каханай спадарожніцай упершыню з'явіліся на публіцы разам з Александром Лукашенком. Сёння ноччу загінулі 18 чалавек, з іх 4 дзяцей. Гэта адбылося ў выніку чарговага ўдару расіян па Кіеве. Гэтым разам білі беспілотнікамі і ракетамі, якія трапілі ў жылыя дамы. Расіяне традыцыйна заявілі, што нібыта ўдарылі па прадпрыемствах ваенна-прамысловага комплексу і ваенных авіябазах Украіны. Цытата. «Мэты ўдару дасягнутыя. Усе прызначаныя аб'екты знішчаныя». Тым часам, на момант выхаду гэтага відэа разбор завалаў яшчэ працягваўся, таму, магчыма, лічба загінулых яшчэ павялічыцца. Міністр унутраных спраў Беларусі Іван Кубракоў гэтыя дні праводзіць у Пакістане. Падобна, што Лукашенка адправіў свайго топавага сілавіка разруліваць апошнія дэталі па прыездзе ў Беларусь працоўных мігрантаў, бо Кубракоў правёў сустрэчу з міністрам унутраных спраў Пакістана Максінам Накві, які паабяцаў адпраўляць у Беларусь толькі найлепшых спецыялістаў і толькі пасля пільнай праверкі. Тут нагадаем, што і беларускае і пакістанскае міністэрствы замежных спраў неўзабаве мусяць падпісаць мемарандум аб працоўнай міграцыі. Дакумент ужо ўзгадніў і ухваліў асабіста Лукашенка. Згодна з яго указам правесці перамовы па гэтым мемарандуме было даручана якраз ведамству Кубракова. Сумныя навіны з Гомеля, якія адлюстроўваюць жудасную сітуацыю ва ўсёй Беларусі. Як піша выданне «Флагшток», у гэтым абласным цэнтры такі недабор першакласнікаў, што школы нават звальняюць настаўнікаў. Па інфармацыі выдання, у некалькіх школах Гомеля сёлета набралі ўсяго толькі адзін першы клас, прычым тое ж самае было і летась, а ў некаторых навучальных установах нават прыйшлося звольніць настаўнікаў пачатковай школы, бо тым няма каго вучыць. Акрамя таго, педагогі даведаліся і аб нізкім наборы ў шэрагу дзіцячых садкоў. У адным з іх сёлета амаль напалову менш дзяцей, чым было ў мінулым годзе. Прычыны гэтага ў дэмаграфічным крызісе і сур'ёзным падзенні нараджальнасці. Беларусы і так не спяшаліся заводзіць дзяцей, а ў апошнія гады да ўсяго дадаліся яшчэ і палітычныя рэпрэсіі і вайна. У выніку толькі на Гомельшчыне за 8 апошніх гадоў колькасць нараджэнняў знізілася ў 2 разы. Выкрылі яшчэ адну мутную схему Лукашэнкі. Аказалася, што ён дапамагае Расіі гандляваць алмазамі ў абыход санкцый. Гэта стала вядома з новага відэа суполкі былых сілавікоў Белпол. Сам гэты алмазны канвеер выглядае прадуманым да дробязяў. Ланцужок пачынаецца ў Расіі. Адтуль каштоўныя камяні праз адну ці некалькі фірмаў пракладак адпраўляюцца ў Беларусь. Тут імі займаецца кампанія «Авалон Тэхсервіс», якую падобна стварылі адмыслова пад гэтыя патрэбы. Далей падключаюцца беларускія дзяржаўныя структуры, што забяспечвае аперацыі максімальнае прыкрыццё. Напрыклад, беларускае дзяржаўнае прадпрыемства «Спецсувязь» бярэ на сябе перавозку і захоўванне алмазаў, гарантуючы не проста бяспеку, а поўную непразрыстасць для знешніх назіральнікаў. А каб канчаткова заблытаць сляды, камяні праходзяць праз гомельскае прадпрыемства «Крышталь». Там іх могуць аграніць альбо проста перапрадаць, фактычна легалізаваўшы іх паходжанне і ператварыўшы ў нібыта беларускі тавар. Паралельна фінансавыя аперацыі маскіруюцца праз сетку беларускіх банкаў, а таксама нябанкаўскіх крэдытна-фінансавых арганізацый. Пасля такой апрацоўкі ўжо чыстыя алмазы пры садзейнічанні Белмыдсервіса з нацыянальнага аэрапорта Мінск адпраўляюцца ў такія краіны, як Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Індыя ці Ганконг. Грошы за продаж вяртаюцца па той жа схеме, але ў адваротным кірунку. Спачатку ў Беларусь, а затым наяўнымі ў Расію. Гэта дазваляе цалкам пазбегнуць кантролю з боку заходніх банкаў і сістэмы SWIFT. Новыя факты з'явіліся пра таямнічае знікненне беларускага апазіцыянера. Зніклы Анатоль Котаў мог быць вывезены з Турцыі морам у бок Расіі. Як пішуць турэцкія медыа, Котаў прабыў у краіне ўсяго толькі некалькі гадзін. Ён прыбыў у аэрапорт Стамбула з Варшавы ў 13:49 21 жніўня. Затым ён вылеціў у турэцкі горад Трабзон і пакінуў краіну праз марскі пагранічны пераход рэйсам у 18:35. Што было далей, загадка, але ў той жа вечар Анатоль Котаў перастаў выходзіць на сувязь.
Археолагі састарылі Мінск. Да гэтага часу афіцыйнай датай заснавання сталіцы Беларусі лічыўся 1067 год. Паводле апошніх даследаванняў Мінск усё ж старэйшы, і яму дакладна больш за 1000 гадоў. Падчас раскопак на Менцы былі знойдзеныя драўляныя ўмацаванні, аналіз якіх паказаў, што дубы для сцяны былі сечаныя ў 997 годзе. Гэтую дату вучоныя і прапануюць лічыць годам заснавання будучай беларускай сталіцы. Беларуская ініцыятыва Мальдзіс выкупіла яшчэ адну унікальную кнігу. Гэта франкамоўнае выданне пад назвай «Вялікае майстэрства артылерыі. Частка першая» Казіміра Семяновіча, надрукаваная ў Амстэрдаме ў 1651 годзе. Гэтая праца, напісаная рукой беларуса, з'яўляецца помнікам навуковай і вайскова-тэхнічнай літаратуры сусветнага значэння. Асаблівасцю набытага старадрука з'яўляецца прадмова, напісаная Казімірам Семяновічам менавіта для франкамоўнага выдання. Гэта апошняе дакументальнае сведчанне жыцця нашага славутага суайчынніка, бо Семяновіч памёр у 1651 годзе і абставіны яго смерці не былі высветленыя. Як адзначае кіраўнік ініцыятывы Мальдзіс Павел Мацукевіч, кніга пісалася як падручнік для артылерыстаў і піратэхнікаў і ў Еўропе здабыла славу самай грунтоўнай і аўтарытэтнай працы ў сваёй галіне. Але ж нягледзячы на захапленне артылерыяй і ракетамі, Казімір Семяновіч прытрымліваўся гуманістычнага светапогляду і лічыў вайну найвялікшым няшчасцем для чалавецтва. У будучыні кніга будзе перададзеная ў Віцебскі абласны краязнаўчы музей у якасці грамадскага падарунка. Як выглядае кватэра ў Мінску коштам у $2 мільёны? Блогерка Света Улада паказала ў сваім тыктоку гатовы інтэр'ер у самым вялікім пентхаўсе квартала Дэпо, які знаходзіцца ў цэнтры Мінска на месцы былога тралейбуснага дэпо. У відэа блогерка паказала кватэру плошчай у 220 квадратных метраў, якую прадаюць амаль за $2 мільёны. Там можна ўбачыць прыхожую, гасцінную кухню, 2 кабінеты, некалькі санвузлоў і гардыробных. Цікава, што далёка не ўсім гледачам спадабалася планіроўка і аздабленне пентхаўса. Найбольш дасталася калідорам-лабірынтам, тыпу вельмі шмат прасторы, якая па факце не выкарыстоўваецца, а каштуе па $9000 за квадрат. Іншыя каментатары абураюцца інтэр'ерамі. Маўляў, унутры неўтульна і абстаноўка нагадвае ці то гатэль, ці то офіс. У Мінску з'явіўся адзіны ў СНД апарат для лячэння раку са штучным інтэлектам. Яго набылі для мінскага навукова-практычнага цэнтра хірургіі, транспланталогіі і гематалогіі. Гэта апарат прызначаны для таматэрапіі. Гэта вельмі сучасны метад лячэння раку, сутнасць якога заключаецца ў прыцэльным апраменьванні ракавых клетак. Пры гэтым здаровыя клеткі застаюцца непашкоджанымі. Мінчук прадаў чужыя зубы. У сталічную міліцыю прыйшоў пенсіянер, які паскардзіўся, што з яго дома зніклі грошы і залатыя ўпрыгожванні. Аказалася, што іх вынес яго 28гадовы знаёмы, які нярэдка заходзіў да яго ў госці. Прычым мужчына не пагрэбаваў забраць нават залатыя зубныя каронкі свайго пажылога сябра. Іх ён аднёс у ламбард. У выніку злодзея затрымалі, і цяпер яго чакае крымінальная справа за крадзеж. Скандал адбыўся ў брэсцкім еўраопце. Там у пакупніцы сыр падаражэў, пакуль яна ішла да касы. Аказалася, што цана на пакупку была адна, а пры аплаце прабілі ўжо зусім іншую, амаль на 2 рублі даражэй. З аднаго боку дробязь, але з іншага, чаму чалавек павінен пераплачваць? Абураная жанчына падзялілася сітуацыяй у сацыяльных сетках і выклікала шквал каментарыяў. Як тлумачаць прадаўцы, віны касіркі тут няма. Падобна, што ў краму прыйшла новая партыя тавару з цаной ад пастаўшчыка, і сістэма аўтаматычна пераацаніла тавар і загрузіла новыя цэны на касу, а на паліцах іх памяняць проста не паспелі. У будучыні ў выпадку такой розніцы неабходна выклікаць адміністратара і вырашаць пытанне на месцы. Але ж каментатары, якія працавалі ў гандлі, адзначаюць, што розніца часта аплачваецца з уласнай кішэні супрацоўніка крамы, а не пастаўшчыка альбо уладальніка сеткі. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.